Добрый день, вітаю всех на канале Свобода Премиум. Мы сегодня поговорим про солидарность и про падтрымку белорусской дыяспоры рабочего руху, а таксама про дзейнасць рабочего руху. И мои суразмоўцы, один из активистов рабочего руху, былы работник Радзенского химволокна Дмитрий Тит. Добрый день, Дмитрий. Здравствуйте. И активистка белорусской диаспоры в Злучаных Штатах Влада Шалей. Добрый день. День добрый. Дмитрий, першаму я вам дам слово. Раскажите на пачатку про то, як быў створаны рабочий рух, якія асноўныя кірункі яго дзейнасці. Максимальную информацию дайте, калі ласка. Рабочий рух, в принципе, появился не спонтанно. Это результат работы аналитической. Изучали все факты и события, которые наблюдали на протяжении нескольких месяцев. Мы общаемся с представителями многих заводов, с представителями многих организаций и просто с активистами нашей страны. И пообщавшись, все единогласно пришли к мнению, что основная проблема в том, что нам нужно объединиться. Объединиться нам не дают. И именно для этого создали такую платформу, такое движение под названием «Рабочий рух», для того, чтобы объединить людей, и чтобы люди могли безопасно объединяться между собой. И это связано с деятельностью менавіта рабочих, с деятельностью стачкамаў, так? Это связано с деятельностью всех работающих, без исключения. То есть не нужно какое-то разделение. Если это рабочие завода или индивидуальный предприниматель, если это врач, бюджетник, учитель, транспортная компания, частный бизнес, разницы вообще нет никакой. Все для работающих граждан Республики Беларусь, для того, чтобы их объединить в одно целое, в одну силу. И могли бы оценить масштаб рабочего руху цяпер, як шмат людей туды ўваходзіць. Я разумею, что не всю информацию, магчыма, варта агалошваць, але тым не менш, наколькі гэта магчыма? Мы запустились 15 апреля, и за это время у нас уже в онлайн-платформе более 13 тысяч человек, которые присоединились. Это различные предприятия, очень хорошо поддержал частный бизнес, мы очень рады этому. Есть бюджетники, то есть аудитория различная, люди подсоединяются, рассказывают друг другу и потихоньку набираем обороты. И якая основная мета, якія основные накірункі дзейнасці ближайшим часом, долготерминова? Основное наше направление, я повторюсь, что это объединить людей. Для чего? Мы должны понимать, что рабочий рух в первую очередь это люди, а уже потом вот это наш инструмент, онлайн-платформа. А объединившись, мы сможем защищать свои права, выдвигать свои требования. В принципе, мы все понимаем, к чему мы идем, ухудшение экономических условий, беззакония в стране. Мы призываем всех объединиться для того, чтобы защитить свои права всеобщей стачкой. Мы не зовем людей на какую-то определенную дату. Мы против тех, и даже не понимаю тех людей, которые призывают на какие-то определенные числа. Не нужны посторонние рупоры. Решения о стачке должны принять именно люди, которые работают, и когда они будут подготовлены. Нельзя по щелчку пальца сказать: все, я ухожу, я буду бастовать. Мы уже столкнулись с этим, когда было мало времени, не знали, что делать. Так что в первую очередь мы хотим подготовить людей и объединить. И когда мы поймем, что люди готовы, люди нам это скажут, тогда совместный выход в общенациональную стачку и выдвижение наших требований. У нас есть онлайн-сайт, там перечислена программа, основные требования, многоиграющие наши цели для защиты прав работающих в Республике Беларусь. И мы не однодневки, скажем так, а смотрим в перспективу, и поэтому каждый работающий гражданин Республики Беларусь, если находит хоть один из пунктов, который его устраивает, он может и просто обязан присоединиться к платформе «Рабочий рух» для совместных дальнейших действий. А Влада, якая роль дыяспоры вот у гэтай важной инициативы?
Па-першае, дзякуй за запрашэнне, вельмі рада быць з вами тут. Роля дыяспоры насамрэч вельмі важная. Хачу падкрэсліць такое адрозненне паміж падтрымкай дзейнасці дыяспоры, скажем, у летась альбо ўвосень, і што мы атрымоўваем, што мы робім зараз. Наша падтрымка у тым ліку стачкам і рабочага руху і астатніх працоўных, па-першае, усебаковая, па-другое, яна арганізаваная, і па-трэцяе, яна трывалая, устойлівая. Што я пад гэтым маю на ўвазе? Наша падтрымка ўсебаковая, гэта значыць і у тым ліку і не фінансавая, не матэрыяльная. У дыяспорах вельмі шмат прафесіяналаў рознага кшталту, людзей, якія маюць прафесійныя навыкі, у тым ліку медыйныя, юрыдычныя, псіхалагічныя і гэтак далей. Все гэтыя навыкі, яны вельмі важныя для таго, каб падтрымоўваць рабочых, іх самаарганізаванасць, іх ініцыятывы, іх дзейнасць. І па-другое, насамрэч вельмі важна асвятляць гэтую дзейнасць у межах Беларусі і за межамі таксама. Каб людзі бачылі, ведалі, што рабочыя працоўныя не спяць, яны займаюцца вельмі важнай працай, і мы павінны іх гэтым падтрымоўваць. Па-другое, гэта і міжнародныя стасункі, у тым ліку эканамічны ціск на партнёраў, на тыя прадпрыемствы на захадзе, напрыклад, якія супрацоўнічаюць з рэжымам ці з буйнымі прадпрыемствамі. Гэта стасункі з міжнароднымі ўрадамі, міжнароднымі арганізацыямі, такімі як Міжнародная арганізацыя працы і гэтак далей. І гэта, што немалаважна, гэта псіхалагічная дапамога і падтрымка. Вельмі важна, мы зразумелі гэта вельмі рана, што для нашых працоўных, для нашых актывістаў у Беларусі вельмі важна ведаць, што людзі з дыяспоры, людзі па ўсім свеце не абыякавыя да таго, што адбываецца ў Беларусі, яны падтрымоўваюць, яны разам з імі, і гэта не проста на словах, а насамрэч на дзеле. Што я маю на ўвазе пад арганізаванымі? Гэта таксама вельмі важны такі момант. Зараз нашай дыяспоры арганізаваныя як ніколі раней. Раней можна не было магчымасці нават казаць пра існаванне нашых дыяспор. Цяпер у нас з'явіліся вельмі моцныя трывалыя стасункі паміж сабой. Мы працуем, можна так сказаць, у камандзе. Наша дыяспора, напрыклад, у Бостоне збіраецца на мітынгі ўжо 37-й тыдзень запар. І праводзіць дзейнасці і у межах самого горада, у якім мы живем, таксама са штатам, таксама з іншымі дыяспорамі і гэтак далей, і нават на ўзроўні самих Злучаных Штатаў і ўрада Злучаных Штатаў. І самае апошняе, што хочу сказаць, нашы стасункі з працоўнымі трывалыя, яны менавіта не стыхійныя, як гэта было, напрыклад, у летась, калі падтрымка шла проста стыхійна ў нейкія фонды і гэтак далей, як рэакцыя на нейкія падзеі. А гэты стасункі такія, як паміж, напрыклад, намі, гэта ўжо не чужыя нам людзі, працоўныя, якіх мы падтрымоўваем. І мы плануем надалей з імі заставацца, яны ведаюць нас, мы ведаем іх, і мы адзін аднаго не пакінем. То бишь рэжым можа не спадзявацца на тое, што гэта проста рэакцыя на нейкія падзеі, калі падзей няма, падтрымкі няма. Наша падтрымка будзе працягвацца надалей да перамогі. Дзякуй. Дмітрый, памятаю вельмі добра пачатак пратэстаў рабочых пасля 14 жніўня у Менску. Над праспектам ішлі сотні тысяч людзей, можна так уже сказаць, і вялікая частка рабочых з іх была. На ўсіх буйных прадпрыемствах Беларусі была абсалютна рэвалюцыйная абстаноўка. Лукашэнку фактычна пагналі з заводу колавых цягачоў. Ну, цяпер і ўлада, і вы гаворыце, параўноўваеце з тым, што было, і глядзіце, вывучаеце, што можна было зрабіць інакш. Якое ваше бачанне цяпер, чаму тады не атрымалася? Пратэст рабочых наймацнейшая сіла, чаму тады не атрымалася задзейнічаць гэту наймацнейшую силу? Если вернуться назад, надо вернуться, что не получилось. Не получилось, наверное, то, что мы были не подготовлены все-таки, не знали, столкнулись с этим впервые. В это время я хочу сказать, что я сидел в тюрьме, я не участвовал в этих протестах, но именно благодаря этим протестам я оказался на свободе, потому что люди вышли, я находился в тюрьме, я слышал, как они кричали, я слышал, когда они пришли к стенам тюрьмы, и меня, в принципе, я уверен, что именно поэтому освободили. Если бы рабочие не вышли, сегодня я бы не смог с вами общаться, мне так кажется.
Рабочие – это огромная сила. Не получилось исключительно, да, потому что мы не готовы, и нужно не забывать то, что против нас работала целая команда, целые отделы подготовленных специалистов, методички, лекции, пособия. Они все работали по наработкам, все делали по наработкам. Мы же, как простые люди, не ожидали такого, и есть два, в принципе, способа, как с этим бороться. Это разделяй и властвуй, то, что у них не получилось в августе. И они перешли ко второму: если не можешь победить что-то, возглавь его. И тем самым, когда они показали, дали затравочку, то, что готовы идти на какие-то переговоры, начали созывать людей идти в актовые залы, убирать всех с улицы. Вот это основная проблема. Нельзя было идти на переговоры. У нас были четко сформулированные требования. Нужно было оставаться до тех пор, пока они не будут исполнены. Потом началось уже плавно переходить, начали к первому нашему способу, точнее их способу, разделяй и властвуй. Начали запугивать людей, убирать лидеров. Поэтому все так произошло. Если вернуться к осени, тогда было тоже все спонтанно, про это никто не думал, что-то начали пробовать, но не получили уже такую поддержку, то есть люди были не уверены в своих силах, и репрессивная машина уже сделала свою работу в плане развития страха. Страх поборол людей, но нам нужно бороться с этим страхом, забыть, наверное, все угрозы и вспомнить август месяц, потому что когда вы чувствуете, что за вами не одно плечо, не два, не три, а стоят десятки таких же единомышленников, как вы, вам уже ничего не страшно. То есть ни в коем случае нельзя было идти на эти переговоры. И вот это, наверное, роковая ошибка была. Влада, я хотела вас запытацца, ключавое слово для беларусаў апошні год — это салідарнасць. Вы казалі пра дапамогу дыяспары, самую розную, псіхалагічную, вельмі важная, як мне падаецца, і адрасная дапамога, і нейкае раздзяленне дыяспар, бостанская, напрыклад, так, ці ў Флорыдзе дыяспара, так, аказваецца, пэўная дапамога, апякуюцца некаторымі стачкамамі розныя дыяспары. Маглі б вы пра гэта расказаць, пра адрасную, пра больш канкрэтную такую падтрымку? Вельмі добрае пытанне. Я не буду называць канкрэтныя прыклады канкрэтных гарадоў ці штатаў, напрыклад, ці краін у Еўропе і канкрэтных прадпрыемстваў, але у агульным сэнсе раскажу, што гэта значыць. Гэта значыць, што мы, канкрэтныя людзі, якія жывуць побач, ведаюць адзін аднаго, напрыклад, у Бостане, так, выбіраем сабе групу людзей, актывістаў, якія знаходзяцца ў Беларусі, альбо часткова ў Беларусі, часткова па-за межамі, і якія працягваюць барацьбу унутры краіны. То бишь, гэта не проста рэпрэсаваныя людзі, гэта менавіта актывісты, якія працягваюць дзейнасць, і ім патрэбна дапамога ў гэтай дзейнасці. Мы з імі знаёмімся, як чалавек з чалавекам, мы ведаем адзін аднаго ўжо вельмі добра. Напрыклад, мы з тым калектывам, з якім мы працуем, мы ўжо разам 6 месяцаў, то бишь мы не чужыя людзі, мы ведаем адзін аднаго, ведаем сем'і, і мы, можна сказаць, сябруем такім чынам і аказваем усю мажлівую дапамогу, як я ўжо казала, усебаковую, у тым ліку і нематэрыяльную. І, можна сказаць, адказваем на запатрабаванні, якія існуюць альбо ўзнікаюць. Так? Напрыклад, калі аказваецца ціск, мы гэта падхопліваем, мы звязваемся, напрыклад, з прадпрыемствамі на захадзе, якія працуюць з нашымі прадпрыемствамі, дамагаемся, каб яны аказалі ўплыў ці ціск на тыя прадпрыемствы, якія ціснуць на рабочых і парушаюць іх правы. Мы праводзім акцыі усялякія ў іх падтрымку, мы распаўсюджваем інфармацыю, у тым ліку ў заходніх сродках масавай інфармацыі паміж сабой. Робім все магчымае. Канешне, ёсць у нас свае ідэі, што можна рабіць, і іх прапаноўваем рабочым. То есть гэта такая калабарацыя у абодва бакі ідзе. Гэта падтрымка, я хочу яшчэ сказаць, не толькі ад нас рабочым, але і ад рабочых нам. Мы вельмі сплаціліся як дыяспара менавіта вакол гэтай падтрымкі нашым актывістам. Гэта нас
збліжае, гэта надае нам сілы, гэта надае нам там сэнс в нашым існаванні, сэнс збірацца, працягваць і не апускаць рукі. Дмітрий, такі зараз дзіўны час, што пра добрыя навіны часам даводзіцца гаварыць не наўпрост, так, не называючы, якая дыяспара дапамагае якому стажкому, колькі людзей, якія людзі ў рабочым руху, так, таму што все гэта можа выклікаць рэпрэсіі ўладаў, все гэта мы разумеем. Вось я якраз пра рэпрэсіі хацела запытацца, і вы вымушаныя праз рэпрэсіі былі з'ехаць з краіны, і вельмі шмат людзей спазналі рэпрэсіі, многія за кратамі, многія чакаюць суду, многія вымушаныя былі з'ехаць. Гэта прыводзіць да таго, што навіны пра настроі рабочых, у нас іх не так шмат, так? А насамрэч вы ведаеце гэты настрой, да? Якая атмасфера ў асяродку людзей, якія працуюць, наколькі гэтыя рэпрэсіі прымусілі іх, можа, замаўчаць, але не змірыцца, напэўна, так? Можа, не дэманстраваць гэта так, каб не трапіць адразу ў турму, але тым не менш, што можна сказаць пра настроі рабочых людзей, пра настроі актыўных удзельнікаў, сябраў рабочага руху? Настроения, конечно, различные. Самая большая проблема, что люди, которые когда-то позволили себе высказать свое мнение, их практически никого не осталось, их убирают. Но есть очень много людей, которые громко свое мнение не высказали, но это мнение у них осталось. И этих людей тоже много. С ними на заводах, на предприятиях. Я не хочу делать акцент исключительно на заводы. На самом деле это происходит во всех организациях. Не важно, завод это или, школа. Это происходит везде. Я помню, я пересматривал все видео, как в августе месяце руководители различных организаций общались с работниками. Они были, сказать, шелковые, наверное, покладистые. Всегда говорили, да, это ваше мнение, вы имеете право. На сегодня людям поступают прямые угрозы. У нас есть доказательства, но мы просто пока их не можем публиковать. Людям открыто говорят, да, это угроза. Если ты будешь себя так вести, у тебя будут проблемы. Забудь то свое настроение, которое у тебя появилось с лета. И людей потихоньку убирают. То есть просто не продление контрактов – это самое спокойное, наверное, что можно ожидать. Дальше идут выговоры, увольнения, замечания, какие-то еще репрессивные меры в плане достатка, то есть экономическое воздействие на людей. Очень тяжело, и поэтому люди, к сожалению, даже, может, не к сожалению, люди уходят партизаны, назовем это так. А остальным коллегам кажется, что никого рядом нет. Поэтому нужно заявлять о себе и заявлять просто вскрытую. Когда человек видит, что он не один, у него сразу поднимается настроение, появляются хорошие новости, мы тоже общаемся, с нами делятся, то, что я там шел, увидел листовку или еще что-то, и все сразу такое настроение приподнято. То есть это очень важно. И люди еще не загнали их в яму, скажем так, они не замолчали, они просто ждут и продолжают общаться, но не в полный голос. Вот это такая з'ява як абыякавасць, якая шмат гадоў была, людзі жылі сваім жыццём, дзяржава, улады рабілі все, што хацелі. Вот як вы думаеце, вяртанне да гэтага стану магчымае? Вернуться полностью... Такой внутренней миграции, засяроджение выключно на приватном житті. Я понял ваш вопрос. Я отвечу так, что уже не вернуться в то, что было раньше, но есть определенный процент людей, мы не скрываем это, которые вернулись к обыяковости, скажем так, которые проглотили, возможно, и есть люди, жаргонно скажу, которые переобулись. В основном это касается руководителей. Очень обидно даже мне. Я общался не только на своем предприятии с определенными руководителями и вижу, как они себя ведут. То ли это защитная реакция, то ли это переобулись. А все-таки непонятно до конца, но есть и такие случаи. Улады, як вы мяркуеце, чаму улады вельмі баяцца, і гэта мы відавочна бачылі летам і ўвосень рабочага руху?
І як дапамагчы рабочым адчуць, што яны ёсць сапраўды сіла, якая можа быць тут роля дыяспары? Добрае пытанне. Зноў, па-першае, рабочых у нашай краіне большасць. І гэта не проста, калі ўлічваць нам працоўных на заводах, гэта ўсіх тых працоўных людзей, якія працуюць на нейкага наймальніка. Але я мяркую, што баяцца не проста гэтай большасці, баяцца салідарнай, арганізаванай, з бачаннем будучыні, з разуменнем, якімі сродкамі, як дзейнічаць для дасягнення гэтай будучыні калектываў. Гэтага баяцца нашай улады перш-наперш. Там, як Дзіма ўжо казаў толькі што, я думаю, што рабочыя, можна сказаць, з маўклівай падтрымкі, які гэты рэжым існаваў столькі гадоў, больш не хочуць маўчаць, але не хацець гэта не азначае аўтаматычна магчы. Так, таму гэта вельмі важна, каб працоўныя, па-першае, адчувалі, што яны не адныя на сваім прадпрыемстве, не адныя ў сваім раёне, ў сваёй вобласці, ў краіне, і каб яны адчувалі, што за іх падтрымоўваюць. Таму што, як Дзіма ўжо казаў, раздзяляй властвуй, прынцып, так, наш рэжым культываваў вельмі шмат гадоў такое раздзяленне ў нашым грамадстве, культываваў такі імідж працоўных, як, умоўна кажучы, у двух косах рабоў, так, а прадпрымальнікаў, напрыклад, такіх нячыстых на руку людзей, правільна? І таму ў грамадстве існаваў раскол, і людзі, можна сказаць, не верылі ў сабе нават. Калі людзі бачаць, што іх падтрымоўваюць, што іх называюць сілай, яны адчуваюць гэту сілу ў сабе. Таму гэта вельмі важна, такія рухі, як рабочы рух, у гэтым сэнсе вельмі важны, каб людзі адчувалі і падтрымку паміж сабой, і падтрымку ад дыяспары, і бачылі гэтай будучыню. Дзіма ўжо ўзгадваў гэту праграму, якая існуе ў рабочым руху. Так, гэта не проста давайце зрынем уладу, альбо ўсе ўйдзем в стачку, гэта пэўнае бачанне будучыні, якую краіну мы хацім пабудаваць, так, і насамрэч, каб рабочыя адчулі, што яны, і менавіта яны стваральнікі багацця ў гэтай краіне, яны стваральнікі дабрабыту, і там з іх працы гэты рэжым выбудоўвае свае палацы, свае рэзідэнцыі, і гэтую працу можна і патрэбна размеркаваць так, каб яна менавіта будавала дабрабыт іх сямей, іх саміх і іх будучыню. Меня і да вас, улады, і да вас, Дмітрый, такое пытанне. Мы размаўляем напярэдадні 1 траўня, за савецкім часам такое фармальнае свята салідарнасці працоўных, так? А калі новае напаўненне гэтага свята, вот якое вы далі, наколькі вось рэальнае гучанне гэтага дня салідарнасці працоўных, арганізацыі працоўных, так, і досведу вялікага, які быў там шмат гадоў таму, можа быць актуальным цяпер, Дмитрий? Я, наверное, затрудняюсь ответить на этот вопрос, так как мне хотелось бы. Я не скажу, как-то более подробно. Может, Владислава, ты дополнишь что-то? Так, насамрэч, калі я об этом думаю, то у мяне такое стаўленне да 1 траўня, як да 8 сакавіка. Насамрэч, гэты імідж, які ў савецкіх часоў быў выбудаваны, канешне, такі негатыўную рэакцыю у нас усіх вызывае, але гэта патрэбна памятаць аб гісторыі гэтых дат, пра той рух працоўных альбо жанчын, як у выпадку 8 сакавіка, які адбываўся на працягу стагоддзяў, дзесяцігоддзяў, гэтыя ўсе ахвяры, гэтая дзейнасць, якая прывяла да пазітыўных зменаў. І таму я ўсіх заклікаю менавіта глядзець у гісторыю, памятаваць гэтых герояў, гэтых працоўных, якія дамагліся праў, якія дамагліся стварэння праўзвязак і так далей, і забыцца на гэтую гісторыю савецкую і вярнуцца да рэальнага гістарычнага сэнсу гэтага свята. Дмитрий, вы казалі всеагульную стачку, так? Як вы мяркуеце, колькі яна мае працягвацца і наколькі масавай яна можа быць, каб гэта дало рэальны вынік? Я отвечу так. Я сразу немножко уйду в сторону опять про рабочий рух, начну. И уже закончу по поводу вашего вопроса. Рабочий рух, мы призываем людей понимать, что никто никого не зазывает какими-то обещаниями.
никто никому не обещает каких-то материальных благ. И никто за вас не сделает то, что мы должны сделать. То есть люди должны понимать, что нам подготовиться стоит самостоятельно, не ждать каких-то фондов помощи, потому что это уже было, и это неправильно. Отложите какой-то запас продуктов, отложите запас денег. Мы все питаемся и делаем покупки. Просто перераспределите свои покупки в магазине, не один раз в день ходить, а сходите один раз, да, на недельки-две сразу. И когда это произойдет, люди осознают, что что-то я, наверное, могу, у меня есть какой-то запас, я ни на кого не надеюсь, и я знаю, что я смогу сам. И мы сделаем определенный опрос, люди сделают нам ответ. По аналитике мы будем рассматривать вопрос по определенным предприятиям, в первую очередь гигантам, по определенным структурам, то есть, допустим, транспортная, либо торговля, либо сфера образования, вести аналитику разностороннюю и общее количество всех изъявивших желаний. И есть очень много разработок ученых, есть данные, проценты от общего числа работающих. Это нам все известно, но мы не хотим делать какой-то именно упор либо в одну сторону, либо во вторую. Мы будем рассматривать всесторонне. То есть нету пока что привязки именно к определенной цифре и к определенному времени. Но люди должны настраиваться на то, что 2 недели, допустим, мы не будем работать. Влада, у меня пытання датычныя санкцыі, якія былі ўведзены, цяпер амерыканскія санкцыі супраць буйных беларускіх прадпрыемстваў. А якім чынам санкцыі могуць уплываць на перамены, на настроі рабочых? Якое ваше бачанне? Зноў добрае пытанне. Я думаю, што санкцыі гэта перш-наперш паскарае, можна сказаць, эканамічны калапс, які ўжо і так не за гарамі, ён ужо бачны. І гэта эканамічная сітуацыя ўжо складвалася на працягу шматлікіх гадоў. Мы бачым па прадпрыемствам гігантам, напрыклад, і па маленькім прадпрыемствам, што гэтыя прадпрыемствы закрэдытаваныя, гэтыя прадпрыемствы працуюць у мінус, яны скарачаюць колькасць сваіх працоўных, яны скарачаюць заробную плату і гэтак далей. Але санкцыі паскараюць гэты працэс, паскараюць гэты калапс, і яны адразаюць, можна сказаць, гэтую крыніцу фінансавання рэжыму. Таму што ведаеце, што наш рэжым запраўляе гэтымі прадпрыемствамі, ён бярэ валюту з гэтых прадпрыемстваў, ён гэту валюту ўжо перанакіроўвае на свае карныя аперацыі, на заробкі амаку і гэтак далей. То есть мы мяркуем, што санкцыі паскораць паслабленне рэжыму і, канешне, паўплываюць на настрой працоўных, таму што працаваць на прадпрыемстве, якое, можна сказаць, не забяспечвае нармальнае жыццё для сямей гэтых працоўных, гэта не тое, для чаго імкнуцца нашы працоўныя, і мы спадзяемся, што санкцыі паскораць расшырэнне гэтага працоўнага руху, рабочага руху і далучэнне больш і больш людзей. Дзякуй вялікі. Маімі гасцямі былі адзін з актывістаў нядаўна створанага рабочага руху, вялікай платформы, і прадстаўніца беларускай дыяспары ў ЗША, якая актыўна супрацоўнічае, актыўна ўзаемадзейнічае з рабочым рухам, Влада Шалей, Дмітрый Цід і Влада Шалей. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй вам. До побачення. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.